Прывітанне! Свой першы агляд я вырашыў аддаць фільму «Тэрмінатар». Ведаеце, по-моему, 80-е залаты час блокбастераў. Фільм «Тэрмінатар» 84-го года, і яго ніяк не перараблялі на сучасны лад, як, напрыклад, «Зорныя войны» або «Стар Трек». Пагэтаму некаторыя сцэны могуць выглядаць нават смешна. Я адразу хочу папярэдзіць, што я не буду пераказваць сюжэты ўсіх фільмаў, толькі раскажу асноўную задумку, ну, каб можа зацікавіць тых, хто яшчэ не глядзеў. Карацей, сюжет такі. У будучыні зроблены чалавекам военный кампутер Скайнет устроіць ядерную войну, пачнецца апокалипсис, и боевые роботы будут забивать выживших. Сдается, фильм повинен быть постапокалипсичным. Но решающая битва произойдет не в будущем. Она произойдет в наши дни. Нейкі разумнік дадумаўся ў такі цяжкі перыяд для ўсяго чалавецтва зрабіць машыну часу. Ну ладно, можа гэта яго хоббі. І вось гэту машыну часу вырашыў выкарыстаць Скайнет, каб забіць Джона Коннора, лідера паўстанцаў, які яшчэ не нарадзіўся. А далей глядзіце самі. У прынцыпе, фільм не кепскі. Арыгінальная ідэя, цікавы сюжэт. Калі зачыніць вочы на часовыя памылкі, якія звычайна прысутнічаюць у падобных фільмах. Канешне, у наш час такімі спецэфектамі нікога не ўразіш, але тады гэта было даволі класна. Але фільм дакладна не для дзяцей, нягледзячы на прысутнасць усякіх жорсткіх сцэн, што ў прынцыпе характэрна для фільмаў такога жанру. У ім яшчэ прысутнічала сцэна секса. Навошта ў баевік усоўваць сцэну секса? Каб прыдаць яму рамантычнасці? А яму гэта трэба? Людзі, за вамі жа ўвесь дзень і ноч гоніцца робот-забойца, а вы... А ім усё роўна. «Тэрмінатар 2. Судны дзень» – адзін з лепшых сіквелаў гісторыі кіно. Гэты фільм сапраўды лепш першага па ўсім. Па спецэфектам, па сюжэту, па ўсім. Карацей, Джеймс Камерон пастараўся і патраціў немала грошаў па параўнанню з першым фільмам. Праўда, гэта сяброўская сувязь паміж Джонам і Тэрмінатарам надта чалавечая для робота, ну але на гэта можна заплюшчыць вочы і прызнаць, што фільм атрымаўся цудоўным. «Тэрмінатар 2» скончыўся тым, што канец света адмянілі. Але не, трэба ж працягнуць гісторыю, і ў 2003 годзе выходзіць фільм «Тэрмінатар 3. Паўстанне машын», рэжысёр якога ўжо не Джеймс Камерон, і гэта заўважна. Оказывается, концу света не конец. Тут Джон Коннор бомж, наркоман і нікчэмнасць. Прабачце, але хто тады гэта? Усе людзі заўсёды глядзелі «Тэрмінатара 2» з гэтай сцэны ў канцы, там, дзе Джон спакойна гуляе са сваёй дачкой. А пасля трэцяга «Тэрмінатара» яе прыбралі і назвалі рэжысёрскай версіяй. І замест гэтага нам падсунулі вось гэта. Ну ладно, хоць я і не люблю прадаўжэнне арыгінальных фільмаў, але трэці «Тэрмінатар», ну, мог бы быць і горш. На жаль, конец трэцяга фільма так і напрошваецца на працяг. «Терминатор 4. Да придёт спаситель», як пераклалі ў рускім пракаце. Джон Коннор! Джон, скажы, а як ты гэта робіш? Спачатку ты быў такім, потым такім, а потым увогуле такім, а яшчэ такім, і цяпер вось такі. Можа, потым увогуле станеш чорным? У першым і другім фільмах нас часта пераносілі ў будучыню, каб паказаць, як там пагана жывецца. У прынцыпе, чацвёрты фільм павінен быў быць менавіта пра гэта і пра саму вайну. Але я бы лепей пераглядзеў тыя залатыя хвіліны вайны Джеймса Камерона, чым 2 гадзіны гэтай ганьбы. Мототэрмінаторы! Мототэрмінаторы? Вы сур'ёзна? Ну ладно, всё пакуль не так уж и кепска. Что сказать нашим, когда тебя хватится? Я вернусь. Иди ты! Не, ну так уж нельга. Эту фразу заўсёды казаў Тэрмінатар. І ўвогуле, гэта коронная фраза Арнольда Шварценеггера, да за гэта судзіць іх трэба. І я нават рады, што Арнольд не здымаўся ў гэтым фільме. Хаця пачакайце, я рана радуюсь. Як так можна? У 87-м годзе быў зняты фільм «Бягучы чалавек», там, дзе людзі змаглі зрабіць на кампутары героя Арнольда Шварценеггера. Але гэта быў фантастычны фільм пра антыутопію, а тут яны зрабілі гэта ў рэальнасці. Карацей, пасля гэтай сцэны я зразумеў, што фільм... І так, «Тэрмінатар» цалкам хорошае кіно, але якое, на жаль, стала ахвярай няўдалых прадаўжэнняў. Застаецца чакаць, што нам прынясе 5-й фільм. А на гэтым я заканчиваю свой агляд і да сустрэчы.